Усяго ў Брэсцкай вобласці ў складзе студэнцкіх атрадаў сёлета працавалі 3312 чалавек. У параўнанні з мінулым годам прырост байцоў 49%. Гэтая лічба вельмі ганарацца ў Беларускім рэспубліканскім саюзе моладзі. Тут студатрадаўскі рух прыярытэтны накірунак дзейнасці. Для моладзі працаўладкаванне ў студэнцкіх атрадах вырашае шмат пытанняў. В первую очередь это материальное стимулирование бойцов. Мы их трудоустраиваем официально на работу, даем им социальные и рабочие гарантии именно для каждого бойца студенческих отрядов. Также есть льготирование для наших бойцов, предусмотрено законодательство, а именно 181 указом. У них не вычитается подоход, они льготируются по подоходному налогу, и, соответственно, заработная плата у них в разы больше, что немаловажно для бойцов. За трэці працоўны семестр байцы студэнцкіх атрадаў працавалі на сацыяльна важных аб'ектах Брэсцкай вобласці. Дапамагалі ў будаўніцтве шматлікіх аб'ектаў да тысячагоддзя абласнога центра. Студенческие отряды – это, наверное, то лучшее, что мы переняли, да, еще с тех времен, еще со времен Советского Союза. И студенческие отряды сегодня, вот если сравнить, набирают свою мощь, да, и, безусловно, на фоне того, что у нас есть отток строителей за границу, у нас студенческие отряды помогают выполнять существенные объемы работ. Лепшыя студатрады вобласці, іх байцы, камісары і камандзіры былі ўзнагароджаны. Вызначаны лепшыя студэнцкія атрады розных накірункаў – педагагічны, медыцынскі, сельскагаспадарчы, экалагічны, сервісны і не толькі. Для кожнага гэта незабыўны вопыт, які пакіне своеасаблівы адбітак у жыцці. Это большая семья, очень дружная семья. Ты можешь приобрести там друзей, притом эта дружба не заканчивается летом. И это те люди, которые тебе готовы помочь в жизни и всегда прийти в любой помощи, дать совет. Обязательно делать все возможное, чтобы попасть в студенческие отряды, потому что за время учебы это, наверное, если не первое, то второе, что обязательно нужно попробовать. Кто, может быть, на практику поедет, а кто-то Белорусским республиканским союзом молодежи будет работать и получит возможность выехать на смену, потому что это знакомство, это огромный опыт и профессиональный, и жизненный, который просто бесценный. Пасля афіцыйнай часткі ўсіх чакаў абяцаны сюрпрыз – масавае катанне на каньках. Такая сумесная забава павінна наладзіць яшчэ большую камунікацыю паміж байцамі і іх кіраўнікамі. Анастасія Цукунт, Грана Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».